Этот диплом в последний раз я получил в Минске 2019 года. Вот это талант года я получил в этом же году в городе Минске. Талент года, дыпламант і лаўрэат. Сёлета да шэрагу ганаровых званняў Романа Стасюкевіча далучылася яшчэ адно – стыпендыят спецыяльнага прэзідэнцкага фонда па падтрымцы таленавітай моладзі. Знакамітая музыка Зацэпіна з кінашэдэўра Гайдая ў выкананні палескага цымбаліста ніводнае журы не пакіне абыякавым. Ну і што інструмент не самы сучасны, зато якая экспрэсія. За амаль 4 гады навучання ў Лагішынскай дзіцячай школе мастацтваў і ўдзелу ў конкурсах юных талентаў Роман Стасюкевіч заваяваў больш за 10 узнагарод, амаль усе яны міжнароднага ўзроўню. Таму відавочна, што сваю першую грашовую прэмію 10-гадовы Роман атрымаў не за одну перамогу. За успехи и за усиленное старание. Бабушка мне решила уже телефон купить, бо у всех были, а у меня уже не было. Он сам попросился на музыкальную школу. Я говорила ему, он маленький такой был, говорила, что, может, таких не берут еще маленьких. Он, нет, бабушка, берут. Мы пришли, но вот его взяли, и он занимался сначала еще и в спортивной школе, но потом решил, что это важнее. Падтрымка родных і асабістая зацікаўленасць педагога па музыцы ў развіцці дзіцячага талента даюць станоўчыя вынікі. Ромін настаўнік і адначасова дырэктар школы мастацтваў у гарадскім пасёлку Лагішын прагназуе хлопчыку кансерваторскую будучыню. Такого мальчика, отзывчивого, хорошего, очень добросовестного, открытого и талантливого найти, не очень легко. Вижу, чтобы он учился в консерватории. Мне это очень хочется, чтобы он пошел именно по нашей специальности. На памяці Ірыны Копцюх ужо з дзесятак выпускнікоў школы зрабілі музыку прафесіяй. Акрамя Романа Стасюкевіча у Лагішынскай школе вывучаюцца і іншыя таленавітыя вучні, у тым ліку і пераможцы конкурсаў. Усяго ж музычную грамату тут спасцігаюць 110 дзяцей. Тетяна Будгусяім, Діяна Мішук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».